дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами напішам дыктант па беларускай мове для 9 класа «Чэрвеньская навальніца». Калі ласка, записываем назву посередине. Чэрвеньская навальніца. А зараз уважліва слухаем дыктант. За першую чэрвеньскую палову, калі ўжо адцвілі маладыя яблыні, духмяны бэз, пацямнелі парасткі на маленькіх сосенках, земля не толькі пацяплела, а задыхала сухой гарачынёй. Чырвоны радок, записываем першы сказ. За першую чэрвеньскую палову, за першую чэрвеньскую палову за першую чэрвеньскую палову, калі ўжо адцвілі маладыя яблыні, калі ўжо адцвілі маладыя яблыні, калі ўжо адцвілі маладыя яблыні, духмяны бэз, пацямнелі парасткі, на маленьких сосенках. Потемнели паростки на маленьких сосенках. Протягивается сказ. Земля не только потеплела, а задыхала сухой гарачынёй. Земля не только потеплела, а задыхала сухой гарачынёй. Проверяем першы сказ. За першую чэрвеньскую палову, калі ўжо адцвілі маладыя яблыні, духмяны бэз, пацямнелі парасткі на маленьких сосенках, земля не толькі пацяплела, а задыхала сухой гарачынёй. Усё часцей удзень неба пачало зацягвацца цёмнымі хмарамі. Новы сказ записываем. Усё часцей удзень. Усё часцей удзень. Небо пачало зацягвацца. Небо пачало зацягвацца цёмнымі хмарамі. Усё часцей удзень небо пачало зацягвацца цёмнымі хмарамі. Гарачыня, парнасць дабіліся свайго. У адзін дзень небо густа зацягнулася мародлівымі, нізкімі і цяжкімі хмарамі. Записываем новый сказ. Гарачыня, парнасць. Гарачыня, парнасць дабіліся свайго.
Гарашыня, парнасць дабіліся свайго. У адзін дзень неба густа зацягнулася. Неба густа зацягнулася. Неба густа зацягнулася марудлівымі, нізкімі і цяжкімі хмарамі. Марудлівымі, нізкімі і цяжкімі хмарамі. Проверяем сказ. Гарачыня, парнасць дабіліся свайго. У адзін дзень неба густа зацягнулася марудлівымі, нізкімі і цяжкімі хмарамі. Уночы нарэшце разгулялася навальніца. Записываем новый сказ. Уночы нарэшце. Уночы нарэшце разгулялася навальніца. Уночы нарэшце разгулялася навальніца. Здаецца, што ўвесь свет сляпілі раз-пораз бліскавіцы. Са стрэламі і працяглым грукатам ляскатаў гром і ліў, як з вядра, дождж. Записываем. Здаецца, што ўвесь свет сляпілі раз-пораз бліскавіцы. Сляпілі раз-пораз бліскавіцы са стрэламі і працяглым грукатам. Са стрэламі і працяглым грукатам ляскатаў гром. Ляскатаў гром і ліў, як з вядра, дождж. І ліў, як з вядра, дождж. Проверяем сказ. Здаецца, што ўвесь свет сляпілі раз-пораз бліскавіцы. Са стрэламі і працяглым грукатам ляскатаў гром і ліў, як з вядра, дождж. Чырвоны радок. Навальніца, робячы то кароткія, то доўгія перапынкі, бушавала 4 дні. Чырвоны радок. Навальніца, робячы то кароткія,
робячи то короткія, то довгія перепинки, робячи то короткія, то довгія перепинки, бушувала 4 дні. Бушувала 4 дні. Провіряємо сказ. Навальниця, робячи то короткі, то довгі перепинки, бушувала 4 дні. Після яє стало тихо-тихо. Записуємо новий сказ. Після яє стало тихо-тихо. Після яє стало тихо-тихо. Свет поднялся, подшестел, зазихотел от яркого солнца, зазеленел и закрасовал. Итак, записываем. Свет поднялся. Свет поднялся, подшестел, зазихотел от яркого солнца, зазихотел от яркого солнца, зазихотел от яркого солнца, зазеленел и закрасовал. Зазеленел и закрасовал. Проверяем сказ. Свет поднялся, подшестел, зазихотел от яркого солнца, зазеленел и закрасовал. Умиг шугнули по пояс травы, набираючи соковитость. Умиг шугнули по пояс травы. Умиг шугнули по пояс травы. Шугнули по пояс травы, набираючи соковитость. Умиг шугнули по пояс травы, набираючи соковитость. Новый сказ. Гэта значило, что у вёску пришла сенокосная часіна. Записываем. Гэта значило, что у вёску пришла сенокосная часіна. Гэта значило, что у вёску пришла сенокосная часіна. Апошні сказ. Кожны год пачыналі сенаваць у розны час, але заўсёды пасля вялікай чэрвеньскай ачышчальнай навальніцы. Записываем. Кожны год пачыналі сенаваць. Кожны год пачыналі
сеновать у розный час. Кожны год пачыналі сенаваць у розны час, але заўсёды пасля вялікай чэрвеньскай, але заўсёды пасля вялікай чэрвеньскай ачышчальнай навальніцы. Проверяем сказ. Кожны год пачыналі сенаваць у розны час, але заўсёды пасля вялікай чэрвеньскай ачышчальнай навальніцы. Проверяем увесь дыктант. Чэрвеньская навальніца. За першую чэрвеньскую палову, калі ўжо адцвілі маладыя яблыні, духмяны бэз, пацямнелі парасткі на маленькіх сосенках, зямля не толькі пацяплела, а задыхала сухой гарачынёй. Усё часцей удзень неба пачало зацягвацца цёмнымі хмарамі. Гарачыня, парнасць дабіліся свайго. У адзін дзень неба густа зацягнулася мародлівымі, нізкімі і цяжкімі хмарамі. Уночы нарэшце разгулялася навальніца. Здаецца, што ўвесь свет сляпілі раз-пораз бліскавіцы. Са стрэламі і працяглым грукатам ляскатаў гром і ліў, як з вядра, дождж. Навальніца, робячы то кароткія, то доўгія перапынкі, бушавала 4 дні. Пасля яе стала ціха-ціха. Свет падняўся, пачысцеў, зазіхацеў ад яркага сонца, зазелянеў і закрасаваў. Уміг шуганулі па пояс травы, набіраючы сакавітасць. Гэта значыла, што ў вёску прыйшла сенакосная часіна. Кожны год пачыналі сенаваць у розны час, але заўсёды пасля вялікай чэрвеньскай ачышчальнай навальніцы. Спадзяюся, дыктант вы напісалі добра. Зараз на экране з'явіцца тэкст для яго праверкі. Калі ласка, звяртаем увагу не толькі на правапіс словаў, але і на знакі прыпынку.
Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, спадзяюся, дыктант вы напісалі добра. Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу.